Беларускія ўлады ўзнагароджваюць завод, які пастаўляе кампаненты для зброі, што забівае украінцаў. Цель 1803 принял. Віцебскі завод радыёдэталяў «Маналіт» – гонар краіны і, як паказала расследаванне, пры гэтым пастаўшчык важных кампанентаў для расійскай зброі. Яго кандэнсатары знаходзяць у тым ліку ў расійскіх ракетах. Завод працаваў у Беларусі яшчэ з савецкага часу, але ў 2011 годзе фактычна перайшоў пад кантроль расійскай кампаніі. З 2014 года яго пачалі выкарыстоўваць для абыходу санкцый, уведзеных супраць Расіі за анексію Крыму і развязаную вайну на Донбасе. Самое интересное то, что у нас нет санкций в Беларуси. Тады Захад абмежаваў пастаўкі вайсковых тэхналогій у Расію, але Беларусь доўгі час заставалася па-за гэтымі забаронамі. Пасля пачатку паўнамаштабнай вайны ва ўкраіне прыбытак «Монолита» вырас амаль у 6 разоў. И уже 2 года они показывают очень хороший результат, что не может не радовать. Пры гэтым 99% прадукцыі купляе расійскае войска. Праз дылера «Монолит» пастаўляе сваю прадукцыю вытворцам расійскай зброі. У траўні 2023 году Украіна ўвяла жорсткія санкцыі супраць віцебскага «Монолита» за працу на расійскую вайсковую прамысловасць. Але завод і цяпер па-за санкцыямі Еўразвязу і ЗША. Ён патэнцыйна можа мець доступ да тэхналогіяў, якіх няма ў Расіі, якія могуць зрабіць ейную агрэсію супраць Украіны яшчэ больш знішчальнай.